У меня адзіная мэта на сёння кудысьці прысунуць мем пра жалкіх 4 пачкі грошай. Жалкі 4 пачкі грошай. Што там адбываецца? Ім вельмі спадабалася слова «прысунуць». Прысунуць? Прысунуць. А я бліжэйшы да цябе, хто сядзіць. Мінусы? Нема. А я думаю, чому всі якось дивуються будням? Так. Класна аўторыка. Нешта можа цябе значна амаладзіць. Што? Яна, ты шарыш, давай. Блядь, Кирил, Іди на... Записывай. Перше. Одразу. Яночка, не переживай. Ми там все зробимо, будеш виглядати молодий. Яна, ти шариш, давай. Да, конечно. Так, нешта зробить цябе маладзей. Ну, Што? якщо довіряти рекламі, то зазвичай цей I'm sorry, не моя інформація, сперма кита. Я не знаю, чи перевірено А слімаки? А як же слімаки? Мяне так больше не кличуть. Я думала правильно не слімаки, а шлімаков. Але хто знає. Що робить молодим? Што робіць маладым? Малады палюбоўнік. Конечно, Спартовий. Тут сюди. Уколи ботокса постійно. От просто коли в тебе вже паралізоване обличчя. Дазволеная колькасць пыва. А якая гэта колькасць пыва? А як ты вырашыш, вот такая будзе дазволена? А ты же разумееш, што калі вырашаць у моманце таго, як ти п'єш, яно по-рознаму. Не, я Так не в п'ю цьому і пиво, я не сенс. ведаю. Дивись, в цьому і сенс. Ти відчуваєш себе трошки якось, ну, типа, вже не супер ян, да? Супер. Але я. вже Medium кришечку rare, medium хіджачка. rare. Да. Але потім ти думаєш, а що, якщо півко? Трошки виправить ситуацію. Спочатку ти трошки переживаєш. Один келих, да? Трошки переживаєш. Другий келих думаєш, ну, в принципі, вже все нормально. Третій думаєш, та вообще поїбать. Як я там виглядаю? ботокс? Я імператриця, понімаєш? Отак це відбувається. І потім ти вже навпевнено. Не, я на перших хелок, я імператриця, я вот так выражаю. Я імператриця, все добре. Так, это не... Монархія ў Беларусі, якую мы заслуговуем. Імператриця. Знаёмцеся. Гэта неяк звязана з медицинай або не? Звязана з медициною. О. Да там по-любому ще буде якийсь спорт, оце все, типа, Ні, зошно, ні. слава Сон. Богу. Ні. Ферритин. Железо. Нормальний узровень. Наста, гэта камедыйнае шоу. Здорові яєчники, по факту, щоб ти була молода. Ну, це сумно. Це сумно, да. Але із веселого, окей, третя рука. Чому ти не виглядаєш молодо з цим, да? От, здавалось би. Всі думають, що, ну, типу, це пап'є-маше, тобі 5. Ти була на якихось поділках в дитячому садочку. І от, пожалуйста. Ну, Третій все. батька тоді теж так само буде. Нам одного хапає, Да, я дякую. тільки хотіла сказати, йому недостатньо. Так, давайте подказку. Гэта, ну, нетыпова. Лічыцца, што гэта дрэнна. Ну, усе лічаць, што гэта вось... Паліць? Це точно Пластична пиво. Це точно хірургія? пиво. Пластична хірургія. Так, пластичная хірургія робіць тебе маладзей. Ну, Гэта так, лагічна. по факті. А Земпік? Нацвай? Ні. Боже, ми включили людину. Здавалось би, на свай. Ведаеце, Ён сплёваў зараз. Да. Тупо завівся з толкача одразу. Дивись, тросик на порвив. Ну гэта боксер тады. гэта, ведаеце, гіпноз, слова, пасля якога чалавек пачынае нешта рабіць. Триггер. Я думаю, що тебе робить молодішою кремація твого неприємного колишнього. Ти ходиш на усмішки і такий, все хорошо. Далі. Я думаю, що... А калі просто пахаванне не падыходзіць толькі? Не, Ну, гэта це сумна. просто. Усюды. Альбо калі крэмацыя, калі не крэмацыя, ён можа павярнуцца. Мы ж глядзелі сверхнатуральнае. Да. Хто знає, може він упир. Белла, колькі тебе год? 17. Я Як давно Як тобі давно? 17? Я кровосісі. Карацей, адказ. Інсульт амалажвае ваш мозг. Калі не ведалі, што зрабіць дома... Сёння ўвечары зрабіце інсульт. Інсульт... Яшчэ некалькі Що я год. хотіла сказати? Я не знала, але в мене батько двічі омолоджувався. Я в шокі.
Я в шокі, реально. А у реально. тебе гени. Як виглядаєш класно. Ён як передаєш. город, А я все думала, город. вона мені скаже, а в тебе батько є? Так, вона такими очима. А в такий тебе сірий? батько є. Только у Беларусі ж є батька. Так. Вона здивована, що в інших країнах може теж. Так, карацей, яны паглядзелі на мозг людзей, якія перажылі інсульт, і аказалася, што ён больш у добрым стане, чым статыстычна ў людзей, якія яго не Блін, перанеслі. мені так Обнулення. хочеться душніць, але не зараз. Потім всім вам Мозг розкажу. весь человека, только мозг. Да? Толькі мозг, Толькі так. мозг. Я ведаю, што у фоне у тебе можа прыйсці інсульт, і гэтага можаш не пабачыць У увогуле. фоне, у бэкграўндзе, Бэкграўндзе, так. notification прыйдзе. Не будзе і нотифікацыі, нічога не будзе. Ты можаш просто ці ў нейкі момант ты вот спіш уначы такі, і типа ўсё. Починаєшся малати, батьку знову. Калі такое знову было, 17. ставьте лайки. Калі був інсульт. Ні, оце от, це мікроінсульт. Вітаю всіх, гэта умоўна геніальнае шоу. Шоу Паліна. Міша, все хуйня, давай по новой. Чмякай, блядь. У тебя зло рот, так тебе никто денег не даст. Вітаю усіх. Гэта умоўна геніяльнае шоу. Шоу, у якім смешныя адказы каштуюць амаль столькі жа, сколькі і правільныя. Шоу, у якім вы даведаецеся трошкі больш пра Беларусь, а гэтым разам і не толькі. І шоу, якое мы лічым умоўна геніяльным. І гэта наш беларуска-украінскі выпуск. Умоўна геніальнае шоу. Калі разумна не жартуеш, на шо прыйшоў. Умоўна геніальнае шоу. Правілы, як заўсёды, простыя. Я буду задаваць странныя, дурныя, нейкія яшчэ складаныя пытанні, а вось гэтыя пакутуючыя людзі сёння, якіх мы называем шаноўныя госці, будуць на іх адказваць альбо правільна, альбо смешна. Калі вы адкажаце правільна, вы атрымаеце 2 балы. Калі вы адкажаце смешна, вы атрымаеце 1 бал. Загрузіліся? Гасагебе. Я павінен вас перад тым, як мы пачнем, прэзентаваць. Итак, мой любимый беларускі комік, таму што яго бэнгер гэта неяк звязана з ежай. Віцебскі стендап-комік Ілля Шлімакоў. Зорачка праекта «Умоўныя», праз адсутнасць якой мне мінулым разам напіхалі і пагражалі ў каментарах. Таму мне трэба было прабіваць ДНЖ ў вакандзе, але моя чорная пантэра не падышла. Наста Ліпенкова! Ну і спецыяльны гость. Хижачка, драпежніца па нашай, каралева, неверагодная жанчына, чалавек, які адзіны мае стендап-канцэрт на Ютубе. Вось, гэта просто простое, што 40 хвілін лавіды да карусель, Ілле прыйшлося выдаліць. Вось, Яна Люта! Дякую. Привіт. А що, можна щось сказати? Можна. Всім Їм я привіт. забороняю, тобі дозволено. Так, можна. Всім привіт. І я хотіла, насправді, я неймовірно тут рада бути присутньою, і хотіла звернути вашу увагу. Ви подивилися уважно на Кирила, на його прикрасу, як же він боїться зглазу. Але я впевнена, що 2 руді дівчини цього сьогодні не зроблять, да? Але я би на твоєму випадку була Ну, трошки, коли що, подожду. трошки обережною. Третє питання я виразаю. Все, дякую, що закликали. Дякую, що далі сказати, так? І так, і ваш амаль адукаваны ведучы, які сёння прынёс вам пытанні, на якія Ілля ўсё роўна спытае, а ці звязаны яны з ежай. Я паўтараю свой бэнгер як мага больш. Кирилла Колеснік. Звяртанне да вас, дарагія гледачы на Ютубе. Мы чытаем вашыя каментары. Таму мы прачыталі тое, што пад жаночым выпускам нашым святочным вам спадабалася ідэя таго, што вы можете дасылаць пытанні. І таму мы пакінулі спасылку ў апісанні гэтага відэа, куда вы можете даслаць свае пытанні ў тэкставым ці ў відэафармаце. І мы, калі яны падыйдуць, мы ўставім гэта ў нашы новыя выпускі. Таму feel free to даслаць нам штосьці. Пакажыце, калі ласка, гукі кнопак, якія вы сёння прынеслі да нас. Без фантазіі, далей. Остання путь.
Я скажу контекст цієї пісні, якщо ви не знаєте. А треба? Є такий, як це сказати? Поховальний ритуал. Є такий звичай в Україні, коли людину ховають, ну, коли іде процес, да? Ну, хованки, гульня, ви відали. Да, просто прядочки граємо. Коротше, коли людина помирає, да, її ховають в землі, і, коротше, там такий момент, що співають пісню, вона звучить так. Остання путь, остання путь, остання я дорога. дорога. Остання путь від рідного порога. Я не знаю чому, але ця пісня, вона так заїдає, коли ви звідси вийдете, ви стопудово будете її співати. Тому просто знайте, да. Але в будь-якому випадку дуже раді вас бачити. Каб ви розуміли, гэтая песня стаіць у Іллі на гэтым будильнику. Моєї дзяўчыны Да. Яна асобна запісала на гадзіннік, калі трэба камусьці, Яна Эксклюзив. працуе, вось там. 333 тысячи буквально доляраў Яна запіша. Так, ладно, твоя кнопка. It's sorta in my heart. Як же хорош. Іронізована зорка. А я не зрозуміла, а де аплодисменти вокалісту? I'm sorry. Людина, ну ви ж чули? Музичну школу пройшла. Ти просто перший раз на здимках Я виведений. пройшов Адель. Калі у Адель зараз буде інсульт і омоложення праз гэта, ми не Ні-ні-ні, виноваты. коли Адель буде, не дай Боже, звісно, цей інсульт, то ми розуміємо, що хто може бути на бек-вокалі. Остання путь. Яна і будзе на бэк-вакале. Што я яшчэ павінен сказаць перад пачаткам? Нагадваю націскаць падабайкі, таму што кожны лайк і падпіска, якая тут будзе, яна нас моцна я не ведаю, чаму я так раблю. Нас моцна падтрымае і пакажа актуальнасць нашага праекту. На гэтым прыкладна ўсе. Напрыклад, прыкладна ўсе. На гэтым прыкладна ўсё. Мы можам пераходзіць да першага пытання. Вы гатовыя? Так. Готові? Вы гатовыя? Остання путь. Першае пытанне. Паводле свежай статыстыкі, 94% менчукоў адчуваюць сябе. А што перакласці з гэтага ўсё? Цалкам пытанне? Менчакоў це типа... Це жыхары Жихари Мінска. Мінська. Жыхары Менска. Менск, столиця Білорусі. Ті, хто живуть у А Менську. я настільки схожа на тупу нахуй. Люди. Може, тобі до репетитора Кирила? Є інші нації, Яна, вони живуть в іншій країні. Країна, особна країна. Коротше, люди, котрі проживають в Мінську. Так. Да. А перша частина... 94% відчувають себе. Собі такими. А, такими, окей. Аделью. Багатими, тому що вони меншуки. Ти Так хотів і сказати... правильний отказ. Подожди. У мене інсульт. Ти хотів сказати ляхами? До тебе питання, не до мене. Може, я пойду отсюда? А то мене тут стиснуть. Вибачте. Паводле свежай статыстыкі, 94% менчукоў адчуваюць сябе. Котиками. Мяу. А 6% сабачанятамі. Да. Хаця масак для сабачанят больш, чым для котак. Ну, вы просто не гулялі ў БТСМ гульні. Не, я таксама не, але... Не, я у такі гульні не гуляю. Ти їх пройшла. Остання путь. Коротше, 94% 4% жителей... жихароў Менску. Як подобається. Хорошо. Коротше, 24% гэтых. Мгм. ну, коротше, 94% людей, котрі живуть в Мінську, я думаю, що вони себе відчувають, як на вашій мові кажуть, ангельцями, коротше, англійцями. Чому? Не тому, що всі білоруси з дитинства вчать англійську, того, що розуміють, що потрібна буде імміграція, а того, що... Ну, таке життя. Да? А того, що вони всі свої статки накопичують в долярах.
Бал треба дати, гэта плюс правда, бал. гэта правда. Я забывся, що вам треба давати бали. Плюс бал. Дякую. За котку так само плюс бал. Отчуваю себе європейцями. Отчуваю собі євро. 94%. Ну, а 6 кудись там кришечку правее. Я лечу не відчувають себе. Так, подсказка. Цитата немецкого философа Артура Шопенгауэра. 9 десятых нашего счастья залежить от... Правильного керівника. Так, пів... Залежить від їжі. Итак, паводле свежей статистики, 94% менчуков адчуваюць сябе ежай. І гэта правильны адказ. Ну на што ты спадзяваешся? Шчыра кажучы, 94% гучыць даволі нереалістычна. 97? Вось гэта дакладна, бо перапісалі вось так лепей. Ну і пытанне у тебе сёння. Гэта неяк звязана з деньгамі. З грошамі не, ніяк не звязана. Як не Мені звязана. здається, що це Тады гэта не беларусы. Я думаю, що це з якоюсь, ну, типу, з освітою чи з роботою, з чимось таким пов'язано. Адукаванымі? Вось уяві сабе гэтую пытанку. Падыходзіць да цябе чалавек на вуліцы і такі: вы адчуваеце сябе сёння адукаваным? А скажи, будь ласка, можна трошки наводяще питання? Давай. Припустимо, таке питання могли задати в будь-якому іншому місті Так, Білорусі. у кожному І місці. там би теж було б 94%. У кожному місці України. О, а у іншій Ні, країні хутчэй за могли? ўсё, У ні. іншій країні. Так. Угу. Ну, мені це нюхай не дало. Беларускамоўнымі беларусамі. 94%. Так, таму Так, все, гэта правільны адказ, 94%. разыходзімся. Давайте так, верагодна таму аніводнае святочнае зычанне ад беларуса не абыходзіцца без гэтага. Без куклы Вуду. Ты як святкуеш дзень народзінаў? Як А, ты... я палю куклу нейкую. А, дзень народзіну. Але їй просто сподобалась концепція палити, коли не її, а когось іншого. Когось. І вона все Куклу виривалась. Да. Атрымліваецца, паводле свежай статыстыкі, 94% менчукоў адчуваюць сябе Мікалаем. Святым. Святим? Верагодна таму адніводнае святочнае зычанне альбо пажаданне ад беларуса не абыходзіцца без гэтага. Што мы жадаем, вось як беларусы заўсёды? Счастья. И яшчэ? Новым годом. Ну, Поздравляем. любов. Поздравляет. Фирмамоду. Ну, адчуваць сябе аб'яднаннямі праз песні. Добра. Здароўе. Здаровымі. Так. Що? Здаровымі. Ты себе адчуваеш здаровым? Не, Хотя б ментальна. яны займаюцца спортам і адчуваюць сябе здаровымі. Паводле свежай статыстыкі, 94% менчукоў адчуваюць сябе здаровымі. Галоўнае статыстычнае ўпраўленне Менска апублікавала тэматычны агляд пра стан здароўя жыхароў сталіцы. На пачатак 26 года 94,5% менчан ва ўзросце ад 16 гадоў і больш ацэньваюць сваё здароўе як добрае, а больш задавальняльнае. Спадзяюся, гэта не можа стаць падставай, каб закрыць пару менскіх бальніц. Вось, плюс 2 балы Ілле. Ура! Дякую. Остання путь. Пытанне пра Украіну. Ва Ўкраіне увялі сістэму адсочвання гэтага ў рэальным часе, якой відавочна не стае Беларусі. Сістэма адсочвання чаго? Остання путь. Це стопудово ТЦК. Якщо це не ТЦК, я не знаю, що це. В реальному часі тебе відслідковують, де ти, що ти, як ти. ТЦК – гэта той, хто ловіць людзей на вулиці. Да, той, хто ловить людей на вулиці, щоб вони, якщо вони там забули, що потрібно воювати за нашу батьківщину. Вось. Не ТЦК, але плюс бал. Ти просто ТЦК Я просто очканув. ТЦК очканув, так, я. Плюс бал. Система назірання, якої не За хапає чимсті. Білорусі. Якої не чимсті? хапає в Білорусі. Стоп, вони за чим-то слідкують? У реальному часі. За чимось слідкують в реальному часі.
За коштом європейської нафти. До речі, неблага. Близько. За політичним ж ніяким питанням. Ні. Вони слідкують за рівнем загара Трампа в надії, що Рак він скури. остаточно здохне нахуй від Рак скури. облучення. Ось за чим ми слідкуємо. Плюс бал. Я уявляю собі гэты датчики, які поставили з України. Помаранчевий рівень опасності. Ніяких санскринів, повна заборона. Як ви розумієте, сьогодні гэта будуть усе падказки праз цитати. Цитата Чарльза Букоўскі. Гэта падмена мастурбацыі. Остання путь. Получається обратний хват. Не питайте, але просто на Ви трицепс. просто поспробуйте, не питайте. На трицепс. Подмена ежи. Так, в Україні увели систему адсочвання ежи ў рэальным часе і відавочна не стае Беларусі. Василькі не паспяваюць адсочваць. Стоп, нагадай, що сказав Буковський? Гэта падмена мастурбацыі. Калі чалавек сядзіць у інтэрнэце просто, калі ён карыстаецца інтэрнэтам, за гэтым сачаць. Угу. То есть сидеть Тобто ти хочеш сказати, що в Україні ввели ФСБшника, блядь? Що ти хочеш сказати? особного. Да, КГБшника, котрий за тобою слідкує, що ти там, на яку вкладку переходиш. І гэта падмена мастурбацыі. Ну, типу, приємно знати, що за тобою слідкують. Ну, хто знає, люди різні. Узбуджує, так? Люди різні, да. Ну, За чим ще можна сажись? Да, може є якась більш зрозуміліша підказка. Існує не больш за 40 краін у сусвеце, хто карыстаецца такой жа сістэмай. Але як яе альтэрнатыва у 20 краінах існує полная забарона на гэта. Ну, це ядерка. Што? Мабуть. Ядерка, я сказала. Ядерка? Я сказала ядерка. Угу. Цитата Чарльза Букоўскі. Ядерка гэта падмена мастурбацыі. Мабуть, Да. Бедний Кім Чен Ын. Якщо в тебе є ядерка, ти дрочиш кожен день. Ти думаєш, я найвідоміший в світі, я найвладний. Стопудово. мабуть, Пустите гэта бомбануть, пустите. звязана I'm sorry. з пахаваннем, са смерцю неяк. Гэта Даяны. Мабуть, Ты Николь Кидман. То есть смерць гэта замена мастурбацыі, так ты Ну, лічыш? конечно, ты паміраеш і ты як адпускаеш нешта ад сябе, ты ніколі не паміраў, ну, ты не жыў тады. Наста, скажи что-нибудь доброе, калі ласка. Заборона уезд Украины. Доброе, Без виз. дякую. Забарона уезда ў Украіну гэта падмена мастурбацыі. Ні, хочеш добре, от. Остання путь. Все. Ні, я уграю. Ні, майже те саме, що мастурбація, да? Окей, таке ж приємне, правильно? Гэта падмена мастурбацыі. Подмена. Тоді точно котики. От твоя відповідь, це котики. В плані, що вони просто настільки приємно їх гладити, що ти думаєш, ну можна і не дрочить. Белорусы такие приемные, что може і не дрочить. Ну, типу, Я калі завёў кацяня, я, ну, увогуле не драчу. А у меня две, прикинь. кіски, виходить. Ага. Две девочки. Тады трик пробать. Ілюх, я так на тебе розраховувала. Дай ім по одному балу кожному і скончым на гэтым. Вибачте, будь ласка. Цитаты Чарльза Букоўскі. Гэта падмена мастурбацыі. Існуюць не больш за 40 краін у свеце, хто карыстаецца такой же сістэмай, але як альтэрнатыва гэта можна цалкам забараніць. 20 краін так і жывуць. І такія меры могуць моцна паўплываць на аматараў Людміл. На аматора що? Людміл. Імя Люда. С именами связано? Я только хотела про интернет З что-то сказать. перапісам насельніцтва, мабуть. Хто любіць, ну вось, як называюць чалавека, у каго, ну вось, нездаровая любоў да чагосьці. У яго велічае, напрыклад. Мания. Людомания. Ага. Заборона на гульню. А. Казино? Так. О, Да.
А ва ўкраіне ўвялі сістэму адсочвання, гэтая сістэма называецца ЦАМ. Дзяржава ўпершыню будзе фіксаваць даныя пра рынак азартных гульняў у рэжыме рэальнага часу. Навошта вам адсушваць гэта? Раней інфармацыю атрымлівалі постфактум праз месяц, але гэта абмяжоўвала магчымасць кантролю за дзейнасцю ігральнага бізнесу. Цяпер дзяржава будзе атрымліваць даныя ў рэальным часе. Вось, правільны адказ азартныя гульні. Плюс 2 балы Насці. Остання путь. Ігнат Дамейка, знакаміты беларус, што атрымаў у свой час самае вялікае ў краіне нешта. Але для шмат каго яно становіцца прычынай самагубства. Остання путь. Останній путь. Яна аматар гэтага пытання. Всім вочевидь, що він придбав прізвище. Це ж не білоруське прізвище Дамейко. Дамейко, да? От. І тому, що там повинно бути? Прозвище гэта прычына самагубства. Білоруси не приймали його, казали, ти ж не білорус. I'm sorry. І українці не приймали, тому що він в Білорусі вже давно жив. Не туди. Ти йому не сюди. казати, да гэта ж Данейка, ну що ви? Не треба. Дамейка. Проблеми з самоадзнакою, самовизначенням. Знакаміты беларус, што атрымаў у свой час самыя вялікія праблемы з самаадзнакай. Але так? Причина самогубства, самая розповсюджена. Не. Але плюс бал мне падабаецца просто за гэта. Чысціню намера. Так. Стоп, про всяк випадок перепитаю. Правильно чи правильно я зрозуміла питання? Відомий білорус щось отримав щось в Україні, через що він потім закінчив життя самогубством. Не. Ён атрымаў нешта Да. самае вялікае у Країні, Країні. у сенсі територіальна країна. Вось. Не твоя Україна, Яка просто країна? країна. Просто любая. А до речі, а яка? Може, це важливо? Любая. Хорошо, любая. Я правильно розумію, ти так намагаєшся замаскувати Річ Посполіту? Давай сказати, там були інші межі! Добра, калі вам гэта дапаможа, учылі. Учили. Так, він щось Red отримав? Hot Chili Peppers у гэтай краіне. Самае вялікае, так. Самы вялікі Red Hot Chili Pepper. Тады самае вялікае гітарнае соло. Плюс бал. Самае вялікае гітарнае соло стало прычынай самагубства. Ну ты ведаеш Курта Кобейна, ведаеш? Честера я ведаю. Честера. Честера Кобейна? Тебе падабаюцца чипсы? Жорстко. Так, але для шмат каго гэта становіцца прычынай самагубства. Він отримав Ён атрымаў штосьці. Знакаміты беларус, што атрымаў самага вялікага дзіцёнка, але гэта Учили. Гэта на вострове Эпштейна адбывалася, ці ж? Магчыма, дзесьці там побач. Я назову гэта выпуск 5 брудны. Эпштейн же ўжо всё. Ти сам сказав, що ти погоджуєшся, що ми в такій одежі. Тому ми і сказали, що це буде так. Добра, я не разумеў, што вы з 90-х і адтуда же прыцягнулі жарты. Гэта нейкая рэч. Вось нейкая рэч, які ён трабаў, або Не. гэта нейкая зямля, або гэта нейкая... Гэта штосьці псіхалагічнае? Я Травму дзіцячу атрымаў? Я думала, що це в будь-якому випадку наркота. І такі, ну, типа, time to зробити. Остання Понімаєш? путь. Знакаміты беларус, што атрымаў у свой час самы вялікі гераінавую прышчэпку. Ты так лічыш? Чаму не? Я ганаруся ім, на самом деле. Просто йому було нічим підколювати білизну, коли вона... А чым ён знакаміты? Ён знакаміты тым, што зрабіў рэформу адукацыйнай сістэмы Чылі. Таксама ён быў его імям названы горны хрыбет, таму што ён арганізаваў здабычу карысных выкапняў і у яго імя таксама назвалі цэлы горад. В Чилі теж? У Чылі. Усё ў Чылі. Усё улічылі? У Чылі канкарна. Атрымаў нізкую адзнаку па экзамену. Як у Кітаі, напрыклад, канчаюць жыццё самагубствам, таму што дрэнна вучыліся, не дасягнуць у жыцці больш нічога, там гэта трагедыя і ўсё астатняе. Ты блытаеш, гэта анімэ, гэта... Стоп. Стоп.
Ну там про океан. Wait a далеко. minute. Чекаю. Да, Почекав. Давай. повтори, будь ласка, питання. Ігнат Дамейка, знакаміты беларус, што атрымаў у свой час самае вялікае ў краіне гэта. Але для шмат Україні. Украіне, не ува Україне, а Ува. ува. На. Увага. Правильно, ОУН-УПА, а не УВА. Ну ладно, давай. Але для шмат каго яна становіцца прычынай самагубства. Што за яна? Давайте вось так. Це відмова у ВНЖ іншої країни. Це вочевидь. Да. Що він зрозумів, доведеться знов платити податок, я не готовий реально, і потрібно шукати місцевого якогось тємщика. І оборот. Оборот гэта Оборот, накидывать, да? Абара. Да, абара. Він каже, потрібен мені оборот 50 тисяч чилі пеперс. Або, І реально каже, або 15 лар, ну. да, або 15 лар. Він каже, в мене стільки чилі пеперс взагалі, ну, я де їх візьму? І він каже, ну, іди І він до просто свого не може друга, can't stop. тобі покладуть на твій рахунок 50 тисяч чилі пеперс. Вони не змогли, і тому так відбулося. Мне падабаецца, што мы лічым, што ў Чылі Red Hot Chili Peppers гэта, ну, грошы рэальныя. А ў Токіо Хотел. Ну, гэта праўда. Ну, Гэта... вочевидь. Добра, плюс бал за твою упартасць. А я правильно розумію, що дякую. А я правильно розумію, що якщо у Токіо це Токіо Хотел, то значить в них 2 прем'єра. Ну ладно, неправильно розумію. Давай далі. Што, блядь? Кирил. Гэта на бусці паглядзяць гледачы там Кирил. будзе. Да. Це чисто лайк в коментарях. Я лічу, мабыць, ён Поставьте лайк у каментарах, калі вы зразумелі. атрымаў шмат улады. І гэта было прычынай самагубства. Знакаміты беларус, што атрымаў у свой час самую вялікую колькасць улады ў краіне, але для шмат каго яна становіцца прычынай самагубства. Ты сур'ёзна лічыш, што прычына самагубства? Спадзяемся. Дык вось. Колькі яшчэ Плюс бал. трэба даць А уладу застався самому? один крок, Кирилл. Колькі трэба ўлады, так? Так. А было ўжо падказка ці не? Нібыта ў якасці адказу зумеры прыдумалі мікраіх, бо верагодна баяцца, што нармальнае іх у яе не будзе. Я перепрошую. Чому це все ще не наркотики, якщо вони придумали мікродозінг? Все сходиться. А мухомори що? А на що нам оце? Все Я на сходиться. мікрадозінг, гэта, ну, у касметыкі гэта не тое, але калі ты шыраешься, калі робіш таналку, я не супраць. Кватэра ці іпатэка? То есть ты думаешь, што зумеры прыдумалі мікраіпатэкі? Ну што у іх ніколі не будзе кватэры. Самая гучная тэма ў А інтэрнэце. Ігнат Дамейка, гэта знакаміты Беларусь, што атрымаў у свой час самую вялікую іпатэку. Ну і скончыў жыццё самагубствам. У Чылі У прычым. Чылі. Ён не сканчыў жыццё самагубствам, просто гэта можа А, быць ён жывы? прычынна. Ужо не. Такой іпатэкай? Іпатэка пад 230 год. По Льготная 230 ставка. Red Hot Chili Peppers. Так, давайте, у вас есть вариант? Ладно, подказка. Ён атрымаў яе ў 10 разоў больш за сярэднюю. Заробак. Яе заробак. К. Чисто з будь-якого слова зробила фемінітив. К. Собаку. Кібатону. А Дамейка знакаміты беларус, што... А ты ведаеш, што собака ў беларускай гэта мужчынскага роду, не? А в нас Ні. теж, до речі, собака він. Ну вось. Конечно. А у нас один собака у вось сярод нас шашырок. Він. Да я бачу. То есть самую вялікую собаку ён атрымаў, і ты лічыш, што собака можа стаць прычынай самагубства? Ну, Ты так. бессердечны? Ты Ты бачыў собак? Калісьці. Бачыў. А нагадай підказку. І ти жывы? Ну, як бачиш, нават без блог. Так, я забыўся, у меня была яшчэ першая падказка. Хотите яшчэ одну? Давай, Конечно. давай. Звісно. Я другу Навалювай. забула, але і першу давай. Іх было 3, до речі. Три. Як же хорошо. Стоп, що? 3. Яны, так, давайте так. Падказкі, якія ўжо былі. Нібыта ў якасці адказу зумеры прыдумалі мікраіх. Бо, верагодна, баяцца, што нармальна яе ў іх не будзе.
Дзе ён атрымаў гэтую самую вялікую яе, учылі, і памер яе ў 10 разоў больш за сярэдні па краіне ў той час. Яна атрымала сваю назву ад праіндаеўрапейскага кораня, блядь, я гэта вымавіў, пэнд, які азначыць цягнуць ці вешаць. Так в чому питання, чому він повісився? Ён не Чому вешаўся! не кінчаючий Ні, самогубство, ён- якщо від слова «вешать»? Гэта у будучыні прычынай самаглупства стала. З сучасных трендаў зумераў я ведаю толькі тое, што яны сексам займаюцца менш, яны не разлічваюць на тое, што Ты ім калі-небудзь... забараніла? Пагадзі, на тое, што яны калі-небудзь купіць кватэру, яны не разлічваюць. І трэцяе забыла. Блін. Не п'юць шмат алкаголю. Не-не-не, А, третє... і пра маленькія задавальненні. Але не капіць шмат грошаў на штосьці вяліка, а там купіць сёння каву. Знакаміты беларус, што атрымаў у свой ромашку. час самае вялікае задавальненне. Це спінер? Што яшчэ ў Знакаміты беларус, што атрымаў у свой час самы вялікі спінер у краіне. А можна выклік сестры зрабіць? Мабыць, отпуск самы вялікі атрымаў. Самы вялікі. Адпачыванне, самае вялікае І здох. адпачыванне. Вось, а як мы яшчэ... Не вытрымаў, бедненькі, так усё жыццё прызвычаюся ў Беларусі пахаць. То не вытрымаў адпачын. А як мы называем самы вялікі адпачынак? В отпуск? Ну, А, Коні- пенсія? А, смерть! Пенсія. Смерть! Адпачынак Почекай, самы Настя, вялікі Настя. смерть! Остання путь. Атрымаў самую вялікую смерть. В них сама велика, мабуть, ця, що, пенсія? А, може, ні, навпаки. Все нормально, все, в не них- протягивай, Это правильно? не страшивай свои 2 баллы. Ігнат Дамейкі, знакаміты беларус, што атрымаў самую вялікую пенсію ў краіне, ў Чылі, таму што ён зрабіў настолькі шмат для Чылі, ён стварыў сучасную сістэму адукацыі, арганізаваў здабычу карысных выкапняў і стаў шматгадовым рэктарам Чылійскага універсітэту. І за свае каласальныя заслугі ён быў прызнаны нацыянальным героем Чылі, а яго імя названы горны хребет, мінерал і нават цэлы горад. Калі ён выйшаў на пенсію, яму далі самую вялікую ў 10 разоў больш, чым сярэдні заробак, пенсію. Яна была больш нават, чым у ваенных і генералаў. І яму нават дазволілі з гэтай пенсіі выязджаць з краіны. То есть ён мог спакойна вандраваць па свеце. Сорі, а ми можемо Самогубство? обговорити оцей момент? Йому навіть дозволили виїжджати з країни? Типа, все нормально, да? В мене Валі є велика мучили, пенсія. коли що. В 5 Як разів варіант. більше, ніж у У всіх. 10, Йому в 10, тим паче. Йому нават дозволили виїжджати з країни. Наста, блядь. Яна, Наста, не блядь, не треба. Кирил, Я чесно давав. тікай з села. Ти казала гэта ў мікрафон. Ні, ти казала у вівторок. Яна, я больше нічога не хочу. I'm sorry теж. Яна, просто мы радуемся маленьким шалостям. Так. Так, Вялікай пенсіі. узровень самагубства, як правіла, павышаецца з узростам, дасягаючы піку ў пажылых людзей, старэйшых за 60-85 гадоў, асабліва сярод мужчын. Так атрымліваецца. Итак, 2 балы Яне. Остання путь. Беларусь заняла першае месца і закупіла гэта больш, чым на 7 мільёнаў даляраў за 2025 год. Спадзяюся, што гэта значыць, што беларускія бабулі пачалі жыць сваё лепшае жыццё. Што такога закупіла Беларусь? Остання путь. Хто перший? Ты. Ладно, лекі. Што? Лекі. Лекі? На 7 мільёнаў лекаў. Дарэчы, Ну, гэта бо адна бабулю гэта будзе адна лепшае з самых вялікіх часткаў імпарта Беларусі, таму плюс бал просто за амаль правільны адказ, але не. Ні, я знаю цей прикол про видатні білоруські мідії. Ваше дохуя море є навколо. Мінське Дохуя! море. В нас є океани, моря. Вони закупили всі мідії світу, щоб стати найкращою країною. Медійною країною. Медійною, Медійною так. країною. Вони просто хотіли стати відомими. Так. Да. Ладно, плюс бал за обґрунтаванне.
А можна яшчэ раз пытанне? Мы бу... Беларусь заняла першае месца і закупіла гэтага больш, чым на 7 мільёнаў даляраў за 2025 год. Спадзяюся, што гэта значыць, што беларускія бабулі пачалі жыць сваё найлепшае жыццё. Што такого зрабіла Беларусь? Остання путь. Закупіла. Якщо це не сімки, то я не знаю, про що йде мова. Бо фігурують бабки, фігурує щастя. Да? Ми всі розуміємо. Тобто лавочки вже є. Ми всі розуміємо, що немає одного якогось такого... Шлюх. Это была моя наступная отка. Что закупили больше? І Блэкджек. Закупили шлюх на 7 мільйонів. Было кого обмярковывать, им жить стало лепш. А прикиньте, вони ж там же ще буде смета, да? Типа там буде прям написано штуки. Справоздача. Шкуры. Треш. Ну там точно буде написано отакі така кількість, Обміркували отакі така кількість. Да, в скобочках ціна. Не солен. Атрымліваецца І в любі... да, розумію, так і хотів. Ні, понімаю. І, вибачте, це теж. Це виканула, сорян. Атрымліваецца у Беларусі будзе рэзорт для любезніц. Вось такі просто месца, куды яны могуць прыехаць адпачыць, іх абмяркуюць, яны паедуць З далей. Дубайска. Любезниця це... Любовниця. Ага. А можеш повторити? Дякую. На 6. Шмат колераў да пакрасы валасоў. Шмат фіолетавага колеру. Да. На 7 мільярдаў. Плюс бал Яне за адказ з гэтым, з... Пра не ведаю, з чаго ты пачынала? З семак? Закончылі мы шлюха. Шлюха. Да, ну там же всі підкидали. Шлюхи были мои. Беларусь заняла першае месца і закупіла гэтага больш, чым на 7 мільёнаў даляраў. Верагодная нечая раніца ад гэтых закупак стала нашмат лепей. Ця скончылася хутчэй. Кавы? А бабулі... Будзеш кавы зараз просто? Прапанова. Не, Ну, выходишь до окна, выпить кавы, там бабуля. і прыгаеш. Я знаю, тільки повтори питання, будь ласка. Остання путь. На што, калі вось... Окей, Беларусь заняла першае месца і закупіла гэтага больш, чым на 7 мільёнаў даляраў за 2025 год. А я вважаю, що це ватман, щоб всі могли показувати, звідки реально готувалось нападіння. Плюс бал. Яны закупілі даляраў на 7 мільярдаў даляраў. І тады ўсе бабкі, яны вельмі задаволеныя. Хорош. Плюс бал. Остання путь. А що, якщо просто оці типу сервіси типу VPN? Просто, ну... Беларусь заняла першае месца і закупіла на 7 мільёнаў даляраў VPN. То есть ты лічыш, што там няма суседняй краіны, якая ў гэтым зараз так трошки зацікавлена. Я скажу так, давайте зробимо вигляд, що мені зараз в'їбали лоботомію. Продовжуйте. Інсульт. Давай, Ілля. Я на інсульті спиніўся зараз. Уключуся, Так зазвичай почекай. працює, але ти омолоджуєшся. Я пам'ятаю. А закупили телят, телятнику? Также спаборнічаў за іх будаўніцтва. Дзядоў. Закупілі дзядоў на 7 мільёнаў даляраў. Бабкі вельмі задаволі. Не, тады яны... Плюс бал за бабки патрабуюць. Это всего лишь бабки, сука, бабки. Атрымліваюцца 3,5 мільёнаў любезніц, 3,5 мільёны на любезніц і 3,5 мільёны на шугардэдзе. Да якіх цялят? На шугардэдзе Два варыянты. Закупілі шмат егіпецкай бульбы або шмат кветак. Потому что... Штучных? Ну, конечно, яких. Ну, 7 А я мільярдів. думала, або шмат єгипетської сили. Типу такий Альбо розброс. шмат рабов. Такий розброс. Єгипетська бульба чи єгипетська сила. А калі егіпецкую бульбу падзяліць на егіпецкую сілу, атрымаецца егіпецкая моцнасць. Давай дзённік ставлю 10 балл. Друзі, він же казав, що це умовно геніальне шоу. І от вам одразу... І вот вам 4 долбойоба. Я тебе нахвалюю. 3,5. Но мне подобається, що у нас так само он дочинився до нас. Підтягнули трошки
підказочку. Так, я подкачався, дякую. Дякую, за що ти побачила. Так, Реально фізуха роз'єб. цікаво, що минулим жнівнем Памела Андерсон випустила свою серію їх. Такого від вирятувальниці Малібу ніхто не чекав. Блін, я що? Закупили шмат фотоапаратов. Тому що робила фотоздимки. А бабулі ж люблять робити. Ну, ти бачиш, штучних квіток. Штучних. Як же... Так. Остання путь. Остання. Вона випустила не червоний, а сірий купальник, бо в неї вона Життя червоно-біле. втратила зір, і тепер вона собака, і тепер бачить світ чорно-білим. Але зато щаслива, бо собаки щасливі, і всі собаки попадають в рай. Тут є хеппі-енд. Треба 3 бали давати. Тут є хеппі-енд. Ладно, плюс бал, я не можу з нею споборничати. Серію цього. Давайте так, докину вам. У соковику KFC Британії випустила куртку, де замість утепляльника були яни. Ось на шмат легче стало. А я прийшов вам легше життя робити. Да. Вона що, випустила овець? На волю? Нагадую оригінальне питання. Білорусь зайняла перше місце і закупила овець більше, ніж на 7 мільйонів доларів. Сподіваюся, що це А значить. я забула, що це ще пов'язані питання. Да? Що білоруські було перше? бабулі почать жити своє найлепше життя. Ну, до речі, коли підставити усе, є нейка в цьому логіка, Є плюс бал. сенс, є. Так. KFC, Памела Андерсон, бабулі. KFC, І Памела ніяка Андерсон, куртка бабуля. з, А ми всі внутрішнім розуміємо, цим. що там все перетинається на рівні курки. Куртку. І всі бабуля І підкладка у курцю. Памела Андерсон. Ну, типу, пір'я. Ні? Надпись на курточці. Пізда. Вибачте, нам подобається фільм «Кровавий четверг». Верагодна, нечая раніца ад гэтых закупак стала нашмат лепей. Яны закупілі шмат картак Евроопта. Тады бабулям стало лепей. Можна набыць у KFC і куртку, і комбо фрі, і number 9. Йоу, плюс бал. Там чоловік з нацваєм аж. Гарчить. Ну гэта ж KFC. Я розумію. Куртка з нацваю у KFC Британії. Я би купив. Спешл фуйле. Замість утепляльника. Тебе ще застались підказки? Так. Може, у вас є варіант? Давай. Шмат. Я знаю, что Памела Андерсон выпускала банки с огурцами и помидорами. Так. Лілі? Соленые огурки. Беларусь заняла першае место и закупила соленых огурков больше, чем на 7 миллионов долларов. Подаецца, наша гаспадарка недзе не дапрацоўвае. Плюс 2 бали Світі. Я в шокі. Реально. KFC Британии выпустили куртку, где замест утепляльника были огурки. Що? І мінулым жніўнем Памела Андерсон выпустила сваю серыю вось гэтых, ну, яны называюцца pickles у іх, а у нас гэтыя салёныя агуркі. Вось, у адной, ну, апошняя падказка была, у адной цікавай акцыі крама прапанавала купіць іх разам з тэстам на цяжарнасць. Я просто не розумію, як це виглядало. Після того... І ось так, Я- навошта? Я Мы дададзім, як гэта выглядала. Ну, вось так яны вырашылі... Альбо калі я на калюшы, ти йдеш... Карацей, зараз яны будуць гуляць у супергульню. Я зачытаю пытанне, у якім не стае аднаго слова. Альбо некалькі словаў. Яны могуць мне даслаць варыянты адказаў, адзін смешны і адзін правільны. Пасля гэтага я зачытаю вам усе адказы, і вы абярэце самы смешны, а яны паспрабуюць адгадаць правільны. За самы смешны адказ яны атрымаюць 4 балы, за правільна адгаданы адказ яны атрымаюць таксама 4 балы, за кожнага падманутага чалавека яны атрымаюць 2 балы. Итак, вы готовы? Беларусы могуць атрымаць штраф у 1350 рублёў, гэта 17 тысяч грыўнаў, альбо 400 долларов. За гэта. Так, вы готовы? Вы готовы? У меня есть отказы. Поехали. Беларусы могуць атрымаць штраф 1350 рублёў за
Белосток, за здачу кватэры індусам, за продаж самагонкі, за невыплату падаткаў, за воду в лужах, за любоў да журыка і за смеццё каля кватэры. Итак, давайте пачнем з ваших варыянтаў. Што вам падаецца правільным адказам? Вода у лужах. Я теж про це. Вода у лужах, звісно ж. Бо я нагадую... Де яшчэ даваць штраф? Я нагадую, 2015 рік, взимку, я була 11 вечора, я була в Мінську, і там все вичищали нахуй чистесенько. Там маньяк міг робити оце розчленення, понімаєш, на вулиці. І всім було байдуже. І не дай Боже, там була б якась інша субстанція на вулиці. Тому я впевнена, що людина, котра відповідає за цю ділянку на вулиці, а там по-любому є людина, котра відповідає за кожну ділянку якусь на вулиці, я впевнена, що за нею пильно слідкують. Вода у лужах. Вода у лужах. Стопудово, вода у лужах. Ілля, у тебе є своє меркаванне, альбо ти використаєш спіч Яни? Вода у лужах. All in. Самый смешный вариант. Вода у лужах? Что вам мне скажет? Окей, смешный вариант. Можете просто назвать ты, які вам подаються смешними, і потім ми за їх проголосуємо. За любов до журика. Так. Кватэра з індусамі. Хороший, да. Кватэра з індусамі. За воду у лужах і все. Итак, хто за, давайте, за любов до журика? Поаплодируйте. Добре. Хто за здачу кватери індусам? Хороший. Чому не здаєте тоді? Ну? Хто за воду у лужах? Yes. Нібито перемогла кватэра з індусами. Хороший. Так, плюс 4 бали йдуть Насте. Яка здавала квартиру індусам. Да? Я не здавала. Я не здавала. Штраф. Штраф 20 тисяч. і 1350 рублів 4 бали йдуть Настя. І так, усі отримують 4 бали, тому що вода у лужах – це правильний отказ. Гэта ж Беларусь, дзетка. Гэта звязана з ПДД, калі кіроўца наўмысна абліе пешахода з вады з лужыны, то гэта дробнае хуліганства па артыкуле 19.1 КАП. Штраф ад 2 до 30 базовых велічынь, але могуць... Років, а то ад 2 до 30 років. Ти мене не плутай! Не плутаю, так, не блытаю цябе ні ў якім разе. Вось, у сакавіку гэта 90 альбо 1350 рублёў, альбо выбираеце. Хаця могуць і арыштаваць. Вось, прыкладна так. На гэтым мы падлічваем балы. Умоўна геніальнае шоу. Першае месца за тое, што яна пиздючы яшчык і распазнала наш флірт з Настай. Яна Люта! Я ж казала. Піздючий ящик. Шуфлятка. Пиздючая шуфлятка. Клас. Пиздючая шуфлятка. Клас. Все. Традыцыйнае пытанне для вас, гледачы. Вы на яго ўжо не адказваеце, на яго адказваюць тых, хто нас глядзяць у каментарах. Беларуска скрала 100 іх і, верагодна, тым самым здзейсніла сваю дзіцячую мару. Што яна скрала? Пішыце свае варыянты ў каментары. Самы смешны і першы правільны атрымаецца ад нас невялічкі падарунак. І на гэтым мы закончваем наш выпуск. Нагадваем, што ў нас ёсць соцсеткі, Instagram, TikTok, на які вы можете падпісацца, усе спасылкі ў апісанні. Таксама вы можете падтрымаць нас праз Buy Me Coffee, Patreon, Boosty. Наша мэта ўсяго $100 на месяц. Менавіта столькі каштуе у нас монтаж аднаго выпуску, таму нават самы маленькі данат альбо падтрымка будзе для нас вельмі каштоўным. Усе спасылкі ў апісанні. Не забывайцеся глядзець, падтрымліваць і раіць беларускае сваім сябрам, бо яно таго вартае. Дзякуй!